Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Што такое касцёльны суд, адкуль ён бярэ свае карані, чым займаецца і ці можа памыляцца? Сёння мы паразмаўляем пра дзейнасць касцёльнага суда і пра тое, якія справы ён разглядае. А дапаможа нам у гэтым ксёндз Павел Урбан, віцэ-афіцыял касцёльнага суда ў Гродні. Вітаю вас, ксёндз Павел, хвала Христу. Навеки вечные, вітаю, ксёндз Павел, вітаю дарагіх гледачоў. Ксёндз Павел, некалькі слоў пра сябе. Прадстаўцеся, калі ласка, нашым тэлегледачам. Паходжу з парафіі Найсвяцейшага імя Панны Марыі ў Вярэйках, нарадзіўся ў вёсцы Пажарцы той парафіі, вучыўся ў Гродзенскай семінарыі, вучыўся у Любліні на каталіцкім універсітэце і пасля аканчэння вучобы прызначаны біскупам нашым Александрам Кашкевічам да выконвання абавязкаў віцэ-афіцыяла нашага Гродзенскага касцёльнага суда. Ксёндз Павел, а якія функцыі і абавязкі выконвае ў касцельным судзе віцэ-афіцыял? Віцэ-афіцыял дапамагае афіцыялу суда касцёльнага кіраваць працай суда. Віцэ-афіцыял таксама кіруе працэсам канкрэтных справаў, якія разглядаюцца у касцельным судзе, вызначае калегію, судовую калегію, таксама займаецца менавіта арганізацыяй усяго працэса той ці іншай справай. Ну і заданне яго, канешне, гэта падтрымваць і дапамагаць афіцыялу ў выконванні ягоных абавязкаў. А чым, на ваш погляд, з'яўляецца праца ў касцельным судзе? Пытанне такое. Напэўна, касцёльны суд займаецца аховай тых правоў, якія чалавек набывае праз прыналежнасць да каталіцкага касцёла. І суд, і таксама суддзі, віцэ-афіцыял, афіцыял. Галоўнае іх заданне гэта ахова гэтых правоў, набытых праз прыналежнасць да каталіцкага касцёла. А задачы, якія мае касцёльны суд? Таксама задачы гэта галоўная задача гэта таксама ахова над супольным дабром каталіцкага касцёла. Менавіта гэтым дабром з'яўляюцца найсвяцейшыя сакрамэнты, якія мы маем ад Езуса Хрыста і дзякуючы якім мы можам асягнуць збаўленне і набліжацца менавіта да мэт нашага жыцця, да збаўлення. Ксёндз Павел, ахова перад кім альбо перад чым вы вельмі часта аб гэтым гаворыце? Ахова, ад каго ахова? Каб не былі парушаныя правы вернікаў карыстаць з гэтых сакраментаў, але таксама, каб з боку вернікаў не было нейкіх надужыванняў выкарыстання святых сакраментаў. А нашыя вернікі, як вы лічыце, яны ведаюць кананічнае права? Вернікі чулі пра кананічнае права, вернікі ведаюць, што ёсць такое права, але ў сваім разуменні, прынамсі я так лічу, што ў сваім разуменні вернікі кананічнае права менавіта адносяць да іерархіі касцёла, а ні ў якім разе не адносяць гэтае права менавіта да сябе, што кананічнае права рэгулюе таксама адносіны паміж вернікамі, не толькі паміж духавенствам. Яны могуць навучыцца гэтага права таксама? Канешне, у наш час кананічнае права даступна для кожнага чалавека. Гэта і праз пячатныя выданні, гэта і праз інтэрнэт, ёсць пераклады на розныя мовы. Кожны, хто хоча, мае такое жаданне, можа паглыбляць свае веды ў кананічным праве, чытаючы самастойна ці, напрыклад, паступіўшы на вучобу у інстытуты для свецкіх, дзе веды гэтага права можна паглыбляць. Ксёндз Павел, вернемся да працы касцёльнага суда. З вопыту вашай практыкі, якіх спраў у судзе больш за ўсё? Безумоўна, гэта спраў, якія адносяцца да сужанства. Напрыклад? Перш за ўсё, гэта людзі звяртаюцца да нас, каб прызнаць сваё сужанства несапраўдным, як яны кажуць, ануляваць сваё сужанства. Таксама гэта звязана з тым, што людзі жывуць ужо ў другіх сем'ях і хочуць упарадкаваць сваё сакраментальнае жыццё, хочуць упарадкаваць сваё сужанскае жыццё. Яны прыходзяць да нас менавіта, каб шукаць магчымасці весці сакраментальнае жыццё ў касцёле, будучы ў другім шлюбе са сваімі сужанцамі. А многа людзей такіх прыходзіць на працягу, напрыклад, году? Колькі вы маеце такіх заяў? Вельмі многа прыходзіць людзей, канешне, не ўсім мы можам дапамагчы, але тым, каму мы можам дапамагчы,
Może такая статыстыка больш агульная, прыкладна 50-60 заяў у год мы прымаем. Гэта тыя людзі, якім мы бачым магчымасці, што мы можам ім чымсьці дапамагчы. Ksiądz Павел, а можа ў Беларусі прызнанне сужанства несапраўдным стала модным? Можа гэта мода? Не ведаю, ці гэта стала модным. Аднак людзі ўжо многа чулі пра магчымасць шукаць выхаду з сітуацыі, што другі раз замужам, другі раз жанаты, і можна неяк гэтую сітуацыю развязаць. Людзі чулі, прыходзяць, пытаюць і магчымасці такія шукаюць. Менавіта той, хто хоча быць пры касцёле, той, хто хоча карыстаць са святых сакраментаў, той шукае магчымасці і прыходзіць і пытае, ці такія магчымасці менавіта ёсць, бо дзесьці нешта чулі. Ksiądz Павел, людзі найчасцей блытаюць паняцце развод і несапраўднае сужанства. Касцёл дае разводы? Касцёл не дае разводы. Касцёл не дае разводы, касцёл толькі праводзіць кананічны працэс, падчас якога праводзіцца даследаванне няўдалага сужанства і праводзіцца даследаванне, ці воля заключэння гэтага сужанства, ці духоўна-эмацыянальны стан маладых людзей, якія заключалі гэта сужанства, адпавядаў тым кананічным патрабаванням, каб іх сужанства было сапраўды праз прызмат кананічнага права сапраўды мела нейкую моц і было, скажам так, прызнана важным ці наважным. Ksiądz Павел, а як выглядае гэты працэс? Што трэба зрабіць такому чалавеку, калі ён звяртаецца ў суд, і як ён пазней гэты працэс выглядае? Працэс выглядае, скажам так, стандартна, як любы другі працэс. Працэс пачынаецца праз падачы іскавой заявы, заяўлення, у якім асоба просіць разабрацца ў сітуацыі з яе сужанствам. Што ў гэтай заяве павінна быць? У гэтай заяве абавязкова павінны быць дадзеныя сужанцаў, гэта хто звяртаецца, гэта дадзены другога боку, таксама дадзеныя самого сужанства, дзе яно было заключана, у якім касцёле. І таксама, прынамсі, асноўныя матывы, чаму чалавек, чаму дадзена асоба лічыць, што яго сужанства можа быць прызнана несапраўдным. Пасля гэтай заявы што далей? Пасля гэтай заявы менавіта афіцыял або віцэ-афіцыял вызначае склад судовай калегіі, трыбуналу, у які уваходзяць 3 суддзі нашай гродзенскай дыяцэзіі. А хто гэтыя суддзі? Гэта свецкія асобы? Хто гэта такія? Гэта духоўныя асобы, ксяндзы, якія працуюць на парафіях нашай дыяцэзіі. І затым ужо яны дэцыдуюць ці прыняць заяву, ці адкінуць заяву. Калі заява будзе прынята, распачынаецца судовы працэс. І што гэта за працэс? Што далей? Што гэтыя суддзі робяць? Як яны гэта дэцыдуюць? Як яны прымаюць такую дэцызію? Кіраўнік судовай калегіі вызначае суддзю, можна сказаць, суддзю следчага, які мае заданне сабраць доказы, матэрыял, паводле якіх будзе даследавацца тое ці іншае сужанства. Перш за ўсё, гэта сведчанні бакоў сужанства, як яны бачаць сітуацыю свайго сужанства няўдалага, у чым яны бачаць прычыны развалу сужанства. А колькі такіх сведчанняў патрэбна для такой адной справы? Прынамсі 3 сведчанні, але сведчанняў можа быць больш, каб больш ярка, скажам так, разабрацца ў сітуацыі таго ці іншага сужанства, у прычынах, чаму гэтае сужанства, скажам так, развалілася. А як распазнаць? Можа, асоба прыйдзе зацікаўленая ў гэтым працэсе на такое сведчанне? Асоба, яна заўсёды будзе зацікаўлена, бо сведкі, асабліва сведкі, гэта перш за ўсё блізкія людзі бакоў, якія жылі разам з імі, якія ведаюць, што за цяжкасці былі у дадзенай сям'і, якія яны мелі клопаты, чаму яны. А цяжкасці на якім этапе? Гэта пасля ўжо, калі было сужанства, чи перад? Перш за ўсё перад сужанствам, але таксама
мы ведаем, што калі людзі пачынаюць жыць разам ужо пастаянна пасля заключэння сужанства, то вельмі часта выходзяць цяжкасці ці нейкія праблемы, якіх не можна заўважыць, калі людзі спатыкаюцца толькі аказыйна час ад часу. Поэтому мы звяртаем таксама ўвагу на праблемы, якія пачынаюць выходзіць, скажем так, наяў пасля таго, як людзі нейкі час ужо пражылі ў сужанстве. Пасля такіх сведчанняў што далей? Пасля сведчання ў сведчанні чытаюць бакі працэсу. І калі суддзя выносіць рашэнне, што ён ужо дастаткова ясна бачыць справу, дастаткова ясна бачыць прычыны распаду таго ці іншага сужанства, ён можа альбо ўжо закрыць справу, альбо папрасіць новых сведкаў. Калі ён закрывае справу, справа далей ідзе ўжо на так званую камісію, на разгляд ужо да суддзяў вызначанай калегіі, якія чытаюць справу, і кожны незалежна адзін ад аднаго выносіць сваё асабістае рашэнне па дадзенай справе. Колькі такіх рашэнняў павінна быць? 3 рашэнні. І ўсё. І тады сужанства прызнана несапраўдным? Не, тады сужанства прызнана несапраўднай у першай інстанцыі. Паводле кананічнага права таксама гэта... Першая інстанцыя — гэта суд Гродзенскай? Суд Гродзенскай дыяцэзіі для жыхароў нашай дыяцэзіі. І кананічнае права заўсёды стаіць на баку сужанства, таму калі першая інстанцыя выносіць рашэнне, што сужанства прызнаецца несапраўдным, мы маем абавязак перадаць справу ў суд другой інстанцыі, гэта значыць у суд Мінскай архідыяцэзіі. Там разглядаецца яшчэ раз гэтая справа? Там разглядаецца яшчэ раз гэтая справа, і суд другой інстанцыі альбо зацвярджае наша рашэнне, альбо не. Калі зацвярджае, тады сужанства несапраўднае? Калі зацвярджае, тады сужанства прызнаецца несапраўдным, бакі могуць зноў павянчацца. А калі наадварот? А калі наадварот, справа ідзе ў трэцюю інстанцыю, а трэцяя інстанцыя — гэта ўжо Ватыкан. Ксёндз Павел, можа чалавек падаць гэтую справу тады, калі адна старана зацікаўлена, а другая не? Напрыклад, гэты муж, ён не прыйдзе да суда? Можна таксама падаваць гэтую справу, бо, скажам так, другая старана, яна мае права ўдзел у справе, але не мае такога абавязку. Калі яна не хоча прыходзіць, другая старана, яна не прыходзіць, ну тады, на жаль, працэс будзе, можна сказаць, аднабаковы, аднастаронні, але гэтага таксама дастаткова. Ксёндз Павел, а як доўга такі працэс працягваецца? Паводле нормаў кананічнага права такі працэс павінен працягвацца не больш чым 1 год у першай інстанцыі і паўгода ў другой інстанцыі. Але на самой справе працэс доўжыцца вельмі часта многія годы. І гэта звязана з тым, што перш за ўсё даецца ў знакі менавіта недахоп святароў, недахоп працаўнікоў касцёльнага суда. Тыя людзі, якія працуюць у касцёльным судзе, яны займаюцца гэтым менавіта паралельна з выконваннем абавязкаў душпастырскіх на парафіях. І таму такая сітуацыя адбываецца, што судовы працэс кананічны вельмі часта прадаўжаецца некалькі гадоў. Ксёндз Павел, дзе знаходзіцца касцёльны суд і калі ён працуе? Касцёльны суд знаходзіцца у Курыі, у Гродзенскай дыяцэзіі, гэта вуліца Карла Маркса 4 у Гродні. Працуе суд кожны дзень з панядзелку по пятніцу з 10 гадзін раніцы да 13 гадзін дня менавіта. У гэты час людзі могуць прыходзіць і звяртацца ў касцёльны суд. А тыя, хто жывуць, напрыклад, у Ашмянах, у Смаргоні, можа, не заўсёды могуць прыехаць да Гродна. Якую яны маюць магчымасць? Тыя, хто жыве ў Ашмянах, у Смаргоні, яны маюць магчымасць звярнуцца да сваіх святароў, перш за ўсё. Звярнуцца да сваіх святароў, перш за ўсё, яны дадуць неабходныя кансультацыі, яны дапамогуць напісаць менавіта заяву ў касцёльны суд. Таксама яны могуць парадзіць, ці ёсць у іх менавіта нейкія магчымасці звярнуцца ў касцёльны суд.
Таксама касцёльны суд, працаўнікі касцёльнага суда рэгулярна выязджаюць у тыя стороны нашай дыяцэзіі. Прыкладна раз на 2 месяцы працоўнік касцёльнага суда бывае з рэзідэнцыяй у Астраўцы. Тады людзям гэта аб'яўляецца святарамі, яны могуць прыязджаць у Астравец. Ксёндз Павел, чаму людзі хочуць разрываць тое, што Бог аб'яднаў? Можа, гэта вынік амерыканскіх фільмаў, культуры, ці не ведаю, можа, іншых праблем? Я думаю, што людзі не хочуць разрываць тое, што Бог з'яднаў, бо да нас прыходзяць людзі, скажам так, ужо пасля цывільнага разводу, пасля грамадзянскага разводу. І я лічу, што людзі разыходзяцца менавіта таму, што яны не падрыхтаваныя ў адпаведны спосаб да выконвання сужанскіх абавязкаў. Яны не разумеюць сужанства, што гэта ёсць крыж і адказнасць за другога чалавека. І нашы людзі, асабліва маладыя людзі, яны выхоўваюцца ў некай культуры спажывецкай і не маюць, скажам так, такога разумення, што сужанства гэта перш за ўсё дар сябе для другога чалавека. Яны не здольныя вельмі часта аддаваць сябе для другога чалавека і жыць для другога чалавека. Вы прыгадалі яшчэ пра гэта грамадзянскае сужанства, саюз. Як касцёл да гэтага ставіцца? Напрыклад, ці такі саюз сапраўдны для касцёла? Такі саюз не сапраўдны для касцёла, але гэта ёсць грамадзянская форма заключэння саюзу, грамадзянская форма прызнання сям'і. І таму стаўленне касцёла да гэтага шлюба грамадзянскага, скажам так, да роспісі вельмі паважнае, таму што для нас у нейкім сэнсе грамадзянскае сужанства ёсць асновай да заключэння таксама і касцёльнага сужанства. Бо, напрыклад, кананічнае права ў нейкіх выпадках вельмі часта адносіцца да грамадзянскага права. Гэта і наконт узросту сужанцаў, і наконт некаторых перашкод ці здольнасцей да заключэння сужанства. Вельмі важна, ці сужанства можа быць прызнана ў сферы грамадзянскага права. Ну, напрыклад, мужчына бярэ сужанскі саюз з кабетай. Пазней яны расходзяцца, ён прыходзіць да касцёла і хоча взяць шлюб з другой кабетай. Магчыма гэта? Так, гэта магчыма, калі яны не былі венчаныя ў касцёле ці ў царкве, яны могуць другі раз узяць сужанства ў касцёле. Вы прыгадалі царкву. Царква для католікаў таксама шлюб будзе важны? Так, царква для католікаў таксама шлюб важны ў царкве. Ксёндз Павел, напрыканцы нашай перадачы, які рэцэпт шчаслівага і ўдалага шлюбу ад вас? Перш за ўсё, шлюб – гэта нешта, што пачынаецца з Божага благаслаўлення, таму маладыя людзі, якія хочуць жыць шчасліва ў сужанстве, яны павінны гэта разумець, што іх шчасце, трываласць, вытрымка залежыць ад прысутнасці Бога ў іх сужанстве, перш за ўсё. Але таксама разуменне ці здольнасць выпрацаваць у сябе здольнасць жыць менавіта для другога чалавека, жыць для свайго мужа ці жыць для сваёй жонкі. Не чакаць нейкай выгады, карысці ці прыемнасці, але сваё жыццё прысвяціць менавіта свайму сужанцу. Каталіцкая супольнасць, як і любая іншая людская супольнасць, павінна кіравацца законам. Касцёльны суд створаны дзеля таго, каб рэгуляваць жыццё вернікаў і вырашаць юрыдычныя спрэчкі, якія датычаць кананічнага права. Дзякуй вялікі, ксёндз Павел, вам за гэтую размову. Застаецца толькі пажадаць вам і усяму вашаму калектыву касцёльнага суда Гродзенскай дыяцэзіі плённай працы дзеля духоўнага дабра нашых вернікаў. Вялікі дзякуй, ксёндз Павел. Жадаем вам шмат сіл для дальнейшай працы ў судзе. А вас, дарагія тэлегледачы, запрашаем дасылаць свае прапановы на адрас нашай перадачы. З Богам, усяго добрага!